мы накіравалі запыты ва ўсе арганізацыі, у тым ліку памежныя службы, яны ўсе адмаўляюць, што Котаў знаходзіцца ў іх, і адмаўляюць нават, што ён перасякаў мяжу. Што вам вядома пра то, што здарылася? Давайте перенесемся на сам пачатак. У 2023 год Анатоль Котаў фактычна ўжо не займаўся, скажем так, ён пасля кароткага перыяду, які ён працаваў у апозіцыйных структурах, у тым ліку ў народным антыкрызісным управленні, ён пайшоў працаваць у івент-агенцтва, то бок арганізацыю, фірму, не звязаную ніякім чынам з палітыкай, беларускай палітыкай. Вось, у яго былі розныя службовыя выезды, і вось у 23-м годзе у яго быў выезд у Дубай, дзе ён, імаверна, пазнаёміўся, прынамсі, у нас ёсць на гэта фотаздымкі і доказы перапіска, пазнаёміўся з грамадзянкай Іорданіі Кахірай Налавай, якая з'яўляецца азербайджанкай па паходжанні. Вось, і што паміж імі адбываецца далей невядома, яна сама сцвярджае, што ў іх былі рамантычныя сувязі. Вось, але пасля вось такіх Котаў пачынае ездзіць яшчэ некалькі разоў за мяжу, з Польшчы выязджае, пры гэтым у яго у Польшы статус уцекача, то бок ён тут знаходзіцца пад аховай у Польшы, але ён выязджае ў краіны вось так званага, назовем іх, рызыка, дзе яго тэарэтычна маглі б затрымаць, таму што да гэтага моманту яго ўжо асудзілі ў Беларусі завочна на 12 гадоў. І вяртаючыся з гэтых падарожжаў, ён размаўляе са сваімі сябрамі, і яны ўжо пераказвалі нам гэтую інфармацыю, што пасля аднаго з такіх візітаў ён кажа, што яму запрапанавалі там вельмі высокую пасаду дарацца аднаго з прынцаў у Арабскіх Эміратах. Ён увесь час хацеў займацца вось такім пасярэдніцтвам для бізнеса, можна так сказаць, пасярэднікам паміж, можна, усходнееўрапейскім, расійскім, беларускім бізнесам, якія шукаюць нейкія кантакты ў арабскім свеце. І амаль адначасна, у той жа час яму піша яго стары знаёмы з Менску, IT-прадпрымальнік, які кажа, што ў яго ёсць расійскія бізнесмены, у якіх ёсць онлайн-казіно, яны б хацелі выводзіць грошы з Расіі у арабскі свет, магчыма, у Бахрэйн, магчыма, у Арабскія Эміраты, ці няма ў яго сувязяў там. І вось такое супадзенне, праўда, а ў яго якраз толькі што, як быццам яму запрапанавалі, вось ён расказваў гэтую пасаду. І ён, канешне, пагаджаецца, і магчыма, мы да канца гэтага не ведаем, але магчыма, гэты яго выезд у Турцыю, пасля якога ён знікае, ён якраз і быў звязаны вось з гэтай гісторыяй, з гісторыяй таго, што ён наладжваў нейкія бізнес-сувязі і бізнес-кантакты. Я не до конца зразумеў, вось гэтая жанчына, як яе прозвішча? Эйналава. Ага. Можам нават паказаць яе нашым гледачам. Я не до конца зразумеў, якое яна дачыненне мае да ўсёй гэтай гісторыі, яшчэ раз. Мы яе пабачым яшчэ раз у гэтай гісторыі, таму што яна будзе сярод 4 асобаў, якія будуць непасрэдна датычныя да знікнення Анатоля Котава. Яна будзе знаходзіцца ў месцы, дзе ён знікне, але яна знаёміцца з ім за 2 гады да таго, як ён знікне. То бок папросту зафіксавалі. Знаёмства ёсць, гэты факт ёсць. Далей прапанова ад яго былога там калегі, бізнес-партнёра, прапанова, стаць такім, так, добра, так. А хутчэй за ўсё менавіта Эйналава яго ўводзяць вось у гэты свет там у Арабскіх Эміратах, хутчэй за ўсё менавіта яна яго ўводзіць у гэты свет там кантактаў і сувязяў, якія і дазваляюць яму сказаць свайму беларускаму знаёмаму, што так ён можа дапамагчы яму ў арабскім свеце з нейкімі бізнес-кантактамі. Вось, што адбываецца далей? Далей пераносімся адразу на 25-й, і тут трэба сказаць, што Анатоль Котаў нерваваўся перад тым, як выязджаць у Турцыю, вось у гэты момант, як ён знікае. На працы ён казаў, што ён выязджае ў прыватных справах, а жонцы ён казаў, што ён выязджае якраз такі па службовых справах, то бок 2 розныя версіі, ён хаваў, што насамрэч адбываецца. Хутчэй за ўсё яму не хацелася распавядаць пра тое, з кім ён насамрэч сустракаецца, якія ён справы робіць. Ну, нават з размоваў з сябрамі, вось тое, што яны пераказвалі, толькі дасяжная абрывачная нейкая інфармацыя. Ён не вельмі шмат распавядаў пра тое, што ён робіць падчас гэтых выездаў.
а іх было некалькі гэтых выездаў, у тым ліку Арабскія Эміраты. І ён таксама сябрам казаў, што паглядзіце, неўзабаве ў Беларусі ўсё зменіцца і, магчыма, мы ўсе вернемся. Таксама невядома, ці гэта звязана з гэтым ці не, але вось такую фразу ён паўтараў некалькі разоў, што засталося літаральна некалькі месяцаў і ўсё памяняецца. Вось, і Котаў вылетае ў Турцыю, але за 10 дзён да гэтага у Турцыю прыляцела група людзей. З Расіі прыляцелі двое мужчынаў. Адзін з іх гэта Юрый Галаванаў, другі гэта Пётр Грыб. Абодва гэтыя мужчыны, Пётр Грыб дакладна звязаны з сілавымі ведомствамі. Ён былы камандуючы часткай унутраных войскаў, быў у камандзіроўках у Чэчэніі. Вось, а зараз з'яўляецца памочнікам сочынскага дэпутата і таксама кіраўніком аховы, службы там аховы на ледовай арэне, вялікай ледовай арэне ў Сочы. Вядома, былыя сілавікі вельмі любяць такія пасады, так, ім на пенсіі, можна сказаць, раздаюць, а яму 57 гадоў, тут уже перадпенсійны ўзрост. Другі, Юрый Галаванаў, чалавек таксама звязаны з рознымі гісторыямі, у тым ліку з беларускімі фірмамі, якія займаюцца ўзбраеннямі. Вось, ён засвяціўся таксама ў адной гісторыі ускосна перавароту дзяржаўнага ў Кыргызстане. Там вельмі шмат сувязяў. Я раю нашым гледачам зараз лепш прачытаць, таму што калі я пачну пераказваць, мы патонем у дэталях таго, што адбывалася, але проста гэтыя людзі звязаны так ці інакш з беларускімі ці расійскімі сілавымі структурамі і ведомствамі. Вось, а з Беларусі прылятае Юрый Пузікаў, 40-гадовы трэнер каратэ. Ён таксама працаваў у арганізацыі адраджэння. Гэта арганізацыя, якую узначальвалі былыя супрацоўнікі спецслужбаў, як правіла, з камітэту дзяржаўнай бяспекі, то бок з КДБ. Это, назовем так, арганізацыя таксама, якая аб'ядноўвае людзей з спецслужбійскім бэкграундам. Вось. І таксама ёсць гэтая Кахіра Эйналова. У Стамбуле яны сустракаюцца разам, і адтуль павінна выйсці яхта, якую узялі ў арэнду расейцы. Яны сабралі экіпаж спецыяльна для адной гэтай аперацыі, для адной гэтай падзеі. Наймаюць гэтую яхту, бяруць каманду капітана і сцюардэс. Адзінай умовай пры прыёме на працу вось на гэтую аперацыю было умова, што яны не размаўляюць па-руску. І гэта вельмі дзіўна, таму што атрымліваецца ўсе пасажыры якраз такі рускамоўныя. Вось, і гэтая яхта прыходзіць у порт Трабзона. Гэта на беразе Чорнага мора, такі порт недалёка ад Грузіі. Не абхазскі ці грузінскі, а расійскі. Можна убраць звук, папросту паказаць, так? Так. І Анатоль Котаў прылятае з перасадкай у Трабзон, з перасадкай у Стамбуле ён прылятае ў Трабзон. Мы ведаем, што на борт ён заходзіць якраз такі вось з гэтай Кахірай Эйналавай. А з борта гэтай яхты у момант, калі яна прыбывае ў Трабзон, зышоў Юрый Пузікаў, гэты караціст з арганізацыі адраджэння і таксама супрацоўнік фірмы БТС Глобал. Мы яшчэ пра яе таксама размаўляем, як яна звязвае людзей. Это беларуская кампанія, якая займаецца прадукцыяй узбраення, дронаў і бронежылетаў. Вось. Яны сядаюць на борт. Афіцыйна версія такая, што яны плывуць у Абхазію. Там яны павінны наведаць храм. Вось, мае калегі ў відэаверсіі ўжо пажартавалі, што не ўзгадваецца вам два агенты, якія шпілі ў Вялікай Брытаніі, хацелі паглядзець, таксама духоўная тэма. Вось, але гэтая яхта да Абхазіі не даплывае. Яна раніцай, вечары адплывае, раніцай яна падыходзіць да берага абхазскага. Капітан хоча прышвартавацца, але яму з берагавой службы кажуць, каб ён адышоў крыху назад ад берага, затрымаўся і пачакаў, і трымаўся далей ад рыбакоў. У гэты момант, вось якраз паказваецца на відэо, сатэлітарныя здымкі ўдалося нават знайсці, выходзіць з абхазскага порта, таму што яго ахоўваюць расійскія вайсковыя, памежная служба ФСБ расійская, выходзіць вайсковы расійскі карабель,
які падплывае да гэтай яхты. На борт заходзяць расійскія вайсковыя і забіраюць Котава. І пасля гэтага мы не ведаем, што з ім адбываецца. Прычым нам вядома, што берагавую ахрану, то бок расійскі ваенны карабель, выклікалі менавіта расійскія пасажыры, якія знаходзіліся на борце яхты. То бок Юрий Галаванаў і Пётр Грыб. Нам удалося паразмаўляць з Эйналавай, мы дазваніліся да яе, і яна распавядае крышачку... Цікава. Так, яна распавядае крышачку іншую версію, яна кажа, так, у нас з Анатолем былі рамантычныя адносіны, але вельмі цікава і дзіўна, што калі у вас рамантычныя адносіны, наколькі жанчына не пераймаецца тым, што адбылося далей з Котавым, таму што па яе версіі яхта ўсё ж такі прышвартавалася ў Абхазіі, Галаванаў, Грыб і Котаў пайшлі ў бок храма і ніколі адтуль не вярнуліся. Вось, яна кажа, ён проста не вярнуўся на борт. Вось, а тое, што чалавек знік, яе, чалавека, які нібыта, як яна сцвярджае, знаходзіцца ў рамантычных адносінах, не хвалюе абсалютна. Вось, яна кажа, я яго не бачыла, а ніякага захопу, яна гэта апісвае таксама, расійскімі вайсковымі не было, нічога не адбывалася. Вось, я тут маленечкую ремарку таксама зраблю, каб апісаць, як бы, чаму гэтая жанчына хлусіць. Мы, на жаль, не можам расказваць некаторых пэўных дэталяў гэтай гісторыі з розных прычынаў. Вось, але у нас вельмі вялікая база доказаў сабралася, і уся гэта інфармацыя пацверджана больш, чым з адной крыніцы. Я толькі хочу сказаць, што Котаў на яхце і пры перадачы расійскім вайсковым гэта адбывалася вельмі моцна супраць ягонай волі. Вось усё, што я магу сказаць. То бок, гэта не было так, што ён проста як бы спакойна перайшоў, таму што з'яўляецца таксама версія, што гэта была аперацыя прыкрыцця, што выводзіла Беларусь свайго агента. Ну, так не выводзяць сваіх агентаў. Хутчэй. Не сустракалі яго з граматамі і медалямі. Вы хотите сказаць, што гэта ўсё нагадвае вам спецаперацыю па выкраданню спланаваную, так. Па выкраданню Анатолія Котава? Гэта выглядае так, як прыйдзецца тут, пэўна, пахваліць, але вельмі добры ўзор спецаперацыі шпіёнскай, пра якія мы чытаем у кніжках, глядзім у фільмах. Вось, аказалася, што ёсць сілы, і мы не ведаем до конца нават у каго, таму што мы не ведаем, хто замоўца гэтай спецаперацыі. Мы можам толькі здагадвацца, што гэта беларускі рэжым, але сапраўды удалося вельмі складаная аперацыя з удзелам вось некалькі людзей, грамадзянаў розных краінаў, вельмі глыбокай легенды, так, бо трэба было прыдумаць легенду, у якую паверыць Анатоль Котаў. Ім удалося яго нейкім чынам захапіць. А ці можна сказаць, што гэта была аперацыя з элементамі, як гэта, кажа, медовага гэтага трапу, прынады, приманкі на пасткі, так, медовая пастка. Паслухайце, у гэтым справа Анжелікі Мельнікавай і Анатоля Котава могуць выглядаць вельмі падобнымі. Мы ж таксама ведаем дэталі з гэтага знікнення Анжелікі Мельнікавай, там таксама фігуруе агент камітэту дзяржбяспекі, які імаверна, з якім у яе былі рамантычныя адносіны. Прынамсі, шмат пра гэта кажа. Вось, і пра гэта пісалі таксама журналісты. Ну і тут таксама магло быць вельмі падобнае. У нас на сайце ёсць фотаздымак Котава з гэтай Эйналавай. Бачна, што яны добра знаёмыя, яны стаяць вельмі блізка. Можна на сайце гэтай фотаздымак знайсці і паказаць. І таксама вядома, што хутчэй за ўсё гэтая жанчына таксама аплошвала Котаву візіты, бо Котаў казаў сваім знаёмым, што грошы на паездкі перадае прымаючы бок. Мы ведаем, што ён шукаў пра свайго знаёмага, які знаходзіцца ў Арабскіх Эміратах, магчымасць закінуць грошы на картку, то бок чалавек пэўны павінен быў перадаць яму грошы, і гэта павінна было адбыцца на картку ў Арабскіх Эміратах. Гэтыя грошы прыйшлі, мы не ведаем, хто іх выслаў, але ведаем, з якога аддзялення банку іх выслалі.
І па такім супадзенні аказалася, што Эйналава, вось гэтая жанчына, яна пакінула у сваіх соцсетках водгук адносна канкрэтна гэтай пляцоўкі банку ў Арабскіх Эміратах, напісала, што там цудоўная абслуга і паставіла 5 зорак. То бок, хутчэй за ўсё, гэта яна ўплачвала гэтыя грошы і ўносіла вось гэты на рахунак знаёмых котаў гэтыя грошы. Як выглядае ўжо зараз з пункту гледжання цяперашняга, так, часу, дзе памыліўся Котаў, дзе ягоная асноўная памылка, галоўная памылка? Гэта ўсё ж такі вось гэтыя романтычныя справы? І я зараз перайду да ягонай пэўнай памылкі, хаця цяжка сказаць, памылка, таму што, ведаеце, у спецслужбаў, калі чытаеш гэтыя кнігі пра то, як яны працуюць, кожны чалавек гэта замок, так, і да кожнага чалавека ёсць пэўны ключик, так, для кагосьці больш складаны, для кагосьці больш просты, але ёсць ключики. І вось у Анатолія Котава пэўна гэты ключик, гэта быў бізнес, ён хацеў сябе рэалізаваць вельмі моцна ў бізнесе, а тут такія неверагодныя магчымасці, ад якіх скружылася, можа, нават галава, ведаеце, пазіцыя дарадца прынца Арабскіх Эміратаў. Это сур'ёзна, правда? Вы можете мець такі доступ да такіх людзей, да бізнес нейкіх справаў. Вось. Ну і магчыма, я не хачу тут нічога сцвярджаць, таму што это слово Эйналава, ёй верыць нельга, як мы ўжо ведаем, вось па яе сведчанні. Котаў проста мірна пайшоў у бок храма і знік. Яна кажа, што ў іх усё ж былі романтычныя адносіны. Ну, той, што яны былі знаёмыя 2 гады, гэта дакладна. У гэтай справе ёсць яшчэ адзін маўклівы сведка, дарэчы, гэта яхта. І яна таксама нас прыводзіць у вельмі цікавы след, пакідае ў гэтай гісторыі. У момант, калі адбывалася ўся гэтая спецаперацыя, яхта была зарэгістраваная у Брытаніі на фірму, але канечным бенефіцыярам гэтай фірмы быў турэцкі бізнесмен, які валодае кампаніяй па таксама вытворчасці ўзбраенняў і таксама па супадзенні дронаў і бронежылетаў, як і беларуская фірма, у якой пазней будзе працаваць Пузікаў, і з якой звязаныя гэтыя расейцы. І, ў прынцыпе, вельмі шмат людзей у гэтай гісторыі круціцца вакол гэтай фірмы BTS Global беларускай. Яна пры падтрымцы дзяржаўных беларускіх інстытутаў займаецца якраз вытворчасцю зброі. Дык вось, гэтая яхта пасля ўжо таго, як адбылася гэтая спецаперацыя, усю каманду звольнілі, то бок іх нанялі толькі на адну гэтую місію. Вось я ў вашым даследаванні зараз гляджу, што капітан яхты ўлетку 25-го года быў беспрацоўным. Яго нанялі для адзінага рэйса. І адной з галоўных умоваў гэтай падпрацоўкі было што? Не валоданне расійскай мовай. Так, і так усю рэшту каманды, сцюардэсаў таксама, я пра гэта сказаў, так. І сцюардэсу таксама нанялі, то бок іх проста знайшлі людзей з вольнага рынку, каб яны выпадкова пазней не разумелі, не ведалі, што адбываецца, і іх след згубіўся. Дык вось, пра яхту я хачу скончыць. Яхта была прададзеная пасля гэтай спецаперацыі і змяніла нават назву. У момант аперацыі яна называлася Shells, а пасля таго, як яна змяніла уласніка, прычым мы не можам знайсці, хто уласнік, таму што яе перарэгістравалі на Віргінскіх выспах, а там не раскрываюцца, канечна, бенефіцыяры кампанію, але яна змяніла назву на USYS Legacy. І здагадайцеся, хто зарэгістраваў дакладна такую US Legacy торговую марку ў Беларусі? Фірма па ўзбраеннях BTS Global, у якой працуе Пузікаў, якой кіруе стары знаёмы, магчыма, знаёмы, зараз апішу сітуацыю, Юрый Серых, былы кадабіст, які таксама быў кіраўніком арганізацыі адраджэння, у якой Пузікаў працаваў. І ІС, мы нават думаем, што гэта Юрый Серых, гэта першыя літары яго ініцыялаў у пашпарце беларускім. Вось, і цяпер фактычна гандлёвая марка вось гэтай беларускай фірмы па ўзбраенню BTS Global валодае вось гэтай маркай гандлёвай з такой жа назвай, як гэтая яхта.
І Юрый Серых гэта чалавек, які можа добра ведаць Котава. Ён быў сярод запрошаных гасцей на вяселле Котава, а Котаў працаваў з ягонай жонкай у нацыянальным алімпійскім камітэце, і яны разам адной машынай з кіроўцам нацыянальнага алімпійскага камітэту ездзілі ў Літву ў адной машыне, Котаў і яна. Тобто яны, пэўна, добра адзін аднаго ведаюць, і Серых добра ведаюць. Вось гэтая яхта нейкім чынам тут усплывае сувязю з Серых. Слухайте, у меня, ведаеце, было уяўленне, у меня такое пытанне пра яхту. А чаму, на ваш погляд, была абраная вось менавіта яхта, а не больш такі звыклы сцэнар затрымання ў аэрапорце, на мяжы, праз Інтэрпол, вось, або такі міждзяржаўны вышук? Чаму менавіта яхта? Таму што туркі маглі б не пагадзіцца на такую гісторыю, ці улады арабскіх эміратаў не маглі б не пагадзіцца на гісторыю, калі чалавек палітычна як бы за гэтым стаіць палітычная справа, і яго выдаюць. Гэта пакідае след на любой краіне. Турцыя з'яўляецца умоўна краінай НАТО, арабскія эміраты блізкімі саюзнікамі з ЗША. Вось тым мы нават гэта зараз назіраем па вайне, мы бачым, што там знаходзяцца амерыканскія ўзбраенні, яны бароняць гэту краіну. Вось гэта нясе пэўныя палітычныя рызыкі. Гэта, дарэчы, таксама яшчэ адзін доказ, чаму Котаў хутчэй не агент ніякі рэжыму, так, яго выкралі, таму што навошта рабіць настолькі складаную аперацыю, калі ён мог проста паляцець у Дубай і знікнуць. І ўсё. Навошта гэтая гісторыя з яхтамі, экіпажамі, нейкімі людзьмі, якія ляцяць з Расіі? Давайте зараз адыдзем вось ад нашага расследавання. Я вам просто пафантазірую, што у мяне ў галаве, як я гэтае бачу, гэтую ўсю гісторыю, каб, можа, гледачам было больш зразумела. Ігор, прабачце, калі ласка. І, канешне, мы да этого перайдзем яшчэ, это ўжо такое пытанне маштабнае, менавіта ваше бачанне. Я хацеў бы яшчэ увесці тут жонку Анатоля. Ці размаўлялі вы з ёй, што ёй удалося даведацца, напрыклад, там ад турэцкіх уладаў? Афіцыйныя, можа, так. Давайте яе ўвядзем у эту гісторыю, і што з яе боку вядома? Так, канешне, што вядома, польская пракуратура адмовіла ўзбуджаць справу і следства ў справе знікнення Котава, хаця ён знаходзіўся тут пад, так як я казаў, у статусе уцекача. Але Польшча матывавала гэта тым, што злачынства не адбылося на тэрыторыі Польшчы, значыцца, як бы, мы да гэтага не датычныя, хаця юрысты, у тым ліку Алесь Михалевич, напрыклад, таксама палітык беларускі і чалавек, які займаецца вось такімі справамі, ён кажа, што калі злачынства пачыналася на тэрыторыі, напрыклад, нейкай дзяржавы, яна можа заняцца гэтай справай, а ў дадзеным выпадку мы ведаем, што Эйналава прыязджала ў Польшу ад Котава, і то бок можна лічыць, што гэтая аперацыя нейкім чынам таксама пачыналася тут. Вось, што тычыцца Турцыі, то яны толькі далі здымкі, яны ёсць у нас у відэо, апошні здымак Анатоля Котава, дзе ён праходзіць памежны кантроль, калі сядае на гэтую яхту, бо марскі тэрмінал, там таксама ёсць памежная служба, ён праходзіць пашпартны кантроль, сядае на яхту, і вось ёсць гэтыя здымкі з аэрапорта, з лётнішча, як ён прыляцеў, і здымак, як ён праходзіць мытны кантроль, это апошні здымак Анатоля Котава, які мы маем. І які таксама ўсе маюць. Больш ёй нічога таксама невядома. Вось, і фактычна ніякія улады, ніякіх краінаў над гэтым не працуюць. Калі б мы, журналісты, не зрабілі гэтае расследаванне, то мы б не ведалі і гэтага. Нікога не апытвалі, ніякай выемкі, нейкіх улікаў ці яшчэ чагосьці не адбывалася, нікога не выклікалі па гэтай справе і не записывали их показания, ничего не было. Ну окей. Хочаце цяпер пачуць маё меркаванне? Так, вельмі цікава. Давайте, так. Мне прыйдзецца тут, я вас і кажу, што адысці ад стандартнай практыкі журналісцкай, дзе мы апісваем толькі тое, што дакладна ведаем, і перайсці ў шэраг людзей, такіх публіцыстаў, назовем, якія апісваюць, што магло бы быць. Дык вось, маё меркаванне такое, што Анатоль Котаў вельмі хацеў быць паспяховым у бізнесе,
яго ўцягнулі ва ўсё гэта менавіта такім чынам, што з аднаго боку дапамаглі знайсці кантакты ў адным месцы, з другога боку адгукнуліся расійскія ці там беларускія кантакты, якія сказалі, а нам якраз вось вельмі трэба ў арабскім свеце хтосьці, хто нам дапаможа выводзіць грошы. Анатоль Котаў узрадаваўся, што яму атрымаецца дапамагчы гэтым такім чынам быць карысным самому, таксама штосьці з гэтага зарабіць. Магчыма, паралельна была вось гэтая гісторыя з Эйналавай, мы не ведаем, ці былі ў іх рамантычныя адносіны, але давайте уявім, што нават калі не было, яна вельмі намагалася яму дапамагаць, яна пісала яму, што прадставіла ягоныя праекты азербайджанскаму багатаму вельмі мільянеру, написала нават ему прозвішча якому мільянеру, казала, што пазнаёміць з праектамі, што можа і там будзе поспех на гэтым накірунку. І сустрэча ў Турцыі, на маю думку, гэта была сустрэча якраз вось па бізнесе. Яму сказалі, што вельмі багатыя расейцы на яхце прыплывуць, у нас на яхце будзе з вами сустрэча, і на гэтай яхце мы будзем вырашаць з вами справы, прагуляемся па Чорным моры. Усё гэта выглядала як звычайная сустрэча, а багатыя людзі, яны вядуць менавіта такі лад жыцця. Плаваюць на яхтах, выпіваюць увечары шампанскае, едуць вячэры з відам на заход сонца на Чорным моры. Вось, і ён, нічога не падазраваючы ў кампаніі Эйналавай, паляцеў, сеў на гэтую яхту. Вось, пасля чаго яго здалі, магчыма, яго нейкім чынам таксама адурманілі, таму што ён быў на яхце, кажуць, што ён быў п'яны, і што яго ванітавала, рвало. Вось, увечары, а ў раніцы ён, калі расійская ФСБ высаджвалася на яхту, ён нібыта спаў у сваёй каюце, прычым легенда расейцаў, чаму яны яго здалі, была ў тым, што ён учыніў бойку увечары, напіўшыся, і таму яны яго як дэбашыра здалі. Вось, але усе сябры адмаўляюць, што Котаў калі-небудзь, нават у стане алкагольнага ап'янення, быў здольны праяўляць агрэсію. Гэта быў зусім іншы тып чалавека, іншы тып характара. Вось, і думаю, што Анатоль вось такім чынам папаўся проста ў гэтую гісторыю. Яго рыхтавалі 2 гады да яе, да гэтай гісторыі яна цягнулася 2 гады, і за гэты час ён пачуў сябе бяспечна і ўпэўнена ў гэтай сітуацыі, што ён ведае гэтых людзей, ён ведае гэтыя сувязі, ён ведае, з кім ён будзе сустракацца, так, што гэта нейкія бізнесмены. Это такая моя версія, што ён сябе адчуваў камфортна і не бачыў у гэтым ніякага рызыка для сябе. Слухайте, я ў гэтых дрыжыках сижу, таму што, слухайте, гэта ўсё ж такі жарты жартамі, але гэта страшна. Калі палітычнага імігранта можна выбавіць з Еўропы, перадаць сілавікам у шэрай зоне, а пасля проста адмаўляць сам факт затрымання, што наогул сёння азначае бяспека для беларусаў, што ці гэта ў выгнанні менавіта, ці гэта слова існуе ўвогуле бяспека для нас сёння? Слухайте, гэта ўсё яшчэ адбываецца на фоне гэтай гісторыі з Бялай Падляскі. Вы, пэўна, пра яе чулі і, можа, нават размаўлялі пра забойства расійскага дысідэнта, так, мастака. Вось, гэта беспрэцэдэнтная справа, па сутнасці, таму што на тэрыторыі еўразвязу у Польшы, у Нямецчыне ўжо былі гісторыі, калі забівалі таксама расійскіх уцекачоў, але тут на тэрыторыі Польшы, літаральна ў 150 кілометрах ад Варшавы, вось адбываюцца такія рэчы, это 30 кілометраў ад беларускай мяжы. Што такое бяспека? Мы бачым, што гэтых гісторыяў, іх вельмі шмат, яны вельмі розныя. Вось гісторыя з Мельнікавай, вось гісторыя з Анатолем Котавым, вось гісторыя, якую, нагадаю, у 21 годзе у Польшу прыехалі 2 супрацоўнікі беларускага галоўнага разведвальнага ўпраўлення, то бок кадравыя выведчыкі, вось, і пад выглядам
беларускіх пацярпелых ад пратэстаў людзей, і тут хадзілі па розных арганізацыях, уціраліся ў давер, заснавалі тут фірму нават у Польшы, адкрылі. Вось, і нейкі час тут знаходзіліся, пасля чаго выехалі, і толькі тады журналістам удалося давесці, што гэта былі афіцеры ГРУ, прычым знайшлі нават іх пашпарты, яны пад фальшывымі пашпартамі прыехалі, у іх на дваіх было 7 пашпартоў. То бок у аднаго з іх было 4 розныя імя і прозвішча, у другога 3. Вось мы ведаем гісторыі, калі ласка дарацца офісу Святланы Ціхановскай, так, пагаджаецца там на супрацу з СБУ, аказваецца, што гэта КДБ. Мы ведаем гісторыі, калі вербуюць беларусаў пад выглядам прадстаўнікоў фондаў, сходите на сустрэчу, зрабіце пару здымкаў, дашліце нам, мы просто правяраем, ці сапраўды грант, які мы выдалі, ён як бы мэтава выдаткоўваецца, што сапраўды адбываюцца сустрэчы. Людзі перасылаюць грошы, здымкі, аказваецца, што гэта беларускае КДБ. То бок з таго боку працуюць, і супраць розных людзей працуюць па-рознаму, у іх ёсць, як мы бачым, вельмі важныя цэлі. Ёсць проста нейкія людзі, з якіх выцягваюць інфармацыю, альбо пра якіх хочуць мець пэўную інфармацыю. Котава маглі ўспрымаць як свайго, які перабег на той бок, а мы ведаем, што рэжым, ну вось гістарычна за 35 гадоў, што Александр, што незалежнасці Беларусі, давайте так, Александр Лукашенко 30, не прабачаў сваім, якія пераходзяць на той бок. Яшчэ калі гэта просто нейкі там апазіцыянер, недзе ён там вылез, не быў у структурах, яшчэ заплюшваюць вочы. Але калі гэта быў блізкі чалавек, а Котаў працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі, быў падначаленым Шэймана, працаваў у Нацыянальным алімпійскім камітэце, прабачце, адразу пад Лукашэнкам, ён быў там гэтым другой асобай. Вось, яны яго ўспрымалі як свайго. Для іх вось гэтае пакаранне, паказаць, што мы дацягнемся да кожнага, хто перабяжыць з нашых, каб утрымаць гэты рэжым, гэтую сцяну маналітнай, менавіта вертыкалі Александра Лукашэнкі, ім гэты прыклад вельмі патрэбны. І думаю, што, канешне, нумар 1 для іх цэль гэта Павел Латушка, ну вось Котаў быў таксама сярод такіх людзей. Жуть. Что там за актыўнасцю на Тэлеграме? Тэлеграме, Леончык так. там нешта публікаваў, ці вам вядома штосьці пра гэта? Так, гэта было вельмі як бы цікава назіраць, таму што я якраз таксама ў гэты момант, мне прыйшло пуш-паведамленне пра тое, што ён з'явіўся ў Тэлеграме і з'явіўся ў Вайберы. Я таксама заскрыніў, але з увагі на тое, што я ўжо ведаў, што праз некалькі дзён выйдзе гэтае расследаванне, нічога не пісаў, бо не выпадае раскрываць крышку карты перад тым, як все адбудзецца. Насамрэч, я думаю, што проста яго нумар на тэлефоны перадалі іншай асобе, тому што прайшоў як бы год, ён не плаціў за гэты тэлефон. Это польскі нумар? Так выглядае. Так, польскі нумар. Але год не прайшоў? Яшчэ раз? Год не прайшоў. Ну, не прайшоў, але, магчыма, калі не плоціш, я не ведаю, якія тут правілы. Просто сэнс у тым, што я не бачу, я не ведаю дакладна, каб адразу было зразумела, не ведаю дакладна, што адбылося, але усе гэтыя месенджеры, то бок Viber і Telegram, дазваляюць зарэгістравацца новаму нумару тэлефону, таму што Telegram прывязаны да ID, ён стварае як бы унікальны ID для абанента, а Viber увогуле ўсё роўна. Viber, нават калі нейкі новы чалавек атрымае ваш стары нумар, ён можа нават застацца ў тых самых чатах, у якіх вы былі раней. Вось, і людзі трапляюць у старыя чаты. Адзіны, хто блакуе такую магчымасць, гэта Сігнал. І вось у Сігнале Котаў не з'явіўся з гэтым новым нумарам, таму я дапускаю, што хутчэй за ўсё гэта проста перадача ягонага нумара новаму абаненту, і новы абанент зарэгістраваўся ў Тэлеграме і ў Вайберы, але вось Сігнал, такое пуш-паведамленне не прыйшло, таму што Сігнал блакуе. Са старым нумарам не можа новы абанент зарэгістравацца. То бок, яшчэ раз, галоўнае пытанне. Ну, ці жывы Котаў, на ваш погляд? Жывы? У беларускай турме? Ну так, не па-журналісткі, а па-чалавечку.
Не па-журналістскі, па-чалавечы. Я б вельмі хацеў бы ў гэта верыць. У мяне, калі вось гэтае расследаванне ішло, у мяне была такая ідэя, што я б хацеў верыць у тое, што яго проста трымаюць у ізаляцыі. Магчыма, нават здзекуюцца тым, што прыносяць яму прэсу, напрыклад, і паказваюць: вось глядзі, пра цябе больш ніхто нічога не піша, пра цябе ніхто нічога не ведае, ты знік. Или людзі паняцця не маюць, што з табой адбылося. І там артыкулы умоўна з беларускіх незалежных выданняў, так, пра тое, што знік Котаў, здымак вось апошні ёсць з Турцыі, ці там інфармацыя турэцкіх службаў, што ён выплыў, а далей мы не ведаем. Паглядзі, Польша не завяла справу, Турцыя не завяла справу, ты нікому не патрэбны. І як бы такім чынам дэматывуюць чалавека, і такім чынам яму вось так вось трымаюць у інфармацыйнай пэўнай ізаляцыі грамадства наконт таго, што ён знаходзіцца ў турме. Я вельмі хацеў верыць, што ўсё адбываецца менавіта так, і што мы даведаемся пра Анатолія Котава і даведаемся, што ён жывы, знаходзіцца ў турме, бо гэта у дадзеных абставінах гэта быў бы не горшы. Слухайте, пасля ўсіх гэтых гісторый мне толькі адно пажаданне: ці можа вы нешта параіце нашым беларусам, якія зараз у вымушанай эміграцыі, у палітычнай эміграцыі знаходзяцца? Ну, шмат хто з нас там не ў стасунках, шмат хто ходзіць і на бізнес-сустрэчы, і на рамантычныя сустрэчы. Ужо, як мінімум 2 кейсы, якія мы абмяркоўваем з гэтым поглядам таго, што там можа адбывацца не толькі там атака, але ж романтычна. Што б вы параілі з пункту гледжання бяспекі? Не хадзіць на сустрэчы. Я просто не спецыяліст па бяспецы, так, я журналіст, вось, я думаю, што... Што вы бачыце, дзе былі вось гэтыя моманты, калі... Дзе вузкія месцы? У тым-то і сэнс, што яны таму і вузкія вашыя месцы, таму ў іх менавіта і б'юць. Іх знаходзяць слабасці людзей, і менавіта ў гэтыя слабасці цэляць пры такіх спецаперацыях. Я толькі хачу нагадаць, каб не было ўражання, што такую аперацыю можна правесці з сотнямі беларускіх палітэмігрантаў. Не, гэта вельмі дорага, гэта вельмі накладна. Уявіце сабе, што вам трэба рэсурс, асобныя людзі, якія будуць 2 гады весці гэтую аперацыю, перапісвацца. Пазней гэта вельмі каштоўна, тому што вышліце грошы на візіты, найміце яхту, экіпаж, перавязіце туды, сюды. Гэта вельмі ўсё дорага. Канешне, гэта разовыя аперацыі, вось так, як пасадка, напрыклад, Пратасевіча, дзе мы таксама ведаем, што там былі агенты, якія сачылі за ім яшчэ на тэрыторыі іншых дзяржаваў. Гэта ўсё страшна дорага. І таму ніякая ні КДБ, нават расійская ФСБ не ў стане правесці сотні такіх аперацый. Это штучныя аперацыі супраць вельмі важных выбраных людзей, якіх вельмі істотна пакараць альбо паказаць прыклад іншым, што вось глядзіце, што мы можам і як мы ўмеем. І трэба сказаць, што гэтым разам ім удалося. Так же, як і з Пратасевічам, можна доўга смяяцца з беларускіх спецслужбаў, як яны там раней дохлых пацукоў паказвалі і адзін газавы пісталет, што з дапамогай гэтага у Беларусі збіраліся рэвалюцыю зрабіць. Канешне, это выклікала ўсё смех, але вось такія спецаперацыі ўжо смеху не выклікаюць, бо гэта сур'ёзны прафесійны ўзровень, я не ведаю, Масада ці яшчэ чагосьці, так, яны здольныя таксама праводзіць такія складаныя аперацыі. І я думаю, што ёсць пэўныя рэкамендацыі на тэму бяспекі, яны апісаныя былі ўжо не адзін раз і прадстаўнікамі Белпол, аб'яднання былых сілавікоў Беларусі. Ёсць спецыялісты па бяспецы, якія таксама выказваліся на гэтую тэму. Я думаю, што іх можна пачытаць, паглядзець. І, можа быць, часамі памятаць, калі гісторыя выглядае занадта добра, занадта цудоўна, магчыма, гэта неправда. Гэта дакладна так же, як калі вам высылаюць на імейл паведамленне пра тое, што ваша бразільская цёця пакінула вам $50 мільёнаў, пра цёця, пра якую вы ніколі не ведалі. Ўсё, хлопцы, не пішыце мне болей. Да відзення.